Чаго чакаць Wildberries пасля маштабных праверак беларускага міністэрства? Што думае амерыканскі генерал Келах пра канец рэжыму Лукашэнкі, а таксама як выхоўвае беларускіх дзяцей адыёзная матушка Гаўрыіла? Раскажам у сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, з вами Віталь Бабін, запрашаю на выданне. У міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю распачалі маштабную выбарчую праверку папулярнага маркетплейса Wildberries. Ведомства нават заклікае шэраговых пакупнікоў і прадаўцоў пісаць скаргі на кампанію. Што не так з самай папулярнай онлайн-пляцоўкай у нашай краіне? У сітуацыі разбіраўся Андрэй Сульжыц. Гісторыі пра платнае вяртанне тавараў, памылковыя штрафы і дзіўныя цэны на папулярным маркетплейсе падобна дайшлі да крытычнага пункту. Марх абвясціў маштабную выбарачную праверку Wildberries, прычым чыноўнікі пайшлі на незвычайны крок і заклікалі шараговых пакупнікоў ды прадаўцоў скардзіцца на галоўную інтэрнэт-пляцоўку краіны. Wildberries дасягнуў такіх памераў, што трэба з логікі антыманапольнага рэгулявання сучаснага трэба за імі сачыць, трэба за імі назіраць. І, в прынцыпе, абраны такі спосаб даволі лагодны у сэнсе таго, каб спажыўцы самі дасылалі нейкія свае заўвагі, свае нейкія скаргі. Ведомства прымае скаргі да 12 чэрвеня на адмысловую электронную пошту. Спецыялісты збіраюцца вывучыць, як кампанія выконвае правілы гандлю, абароны правоў спажыўцоў, рэкламы і заканадаўства аб цэнах. Аднак, калі выявяцца праблемы, заплаціць за іх выпраўленне ў выніку давядзецца карыстальнікам платформы. Тут ёсць заўсёды рызыка таго, што дзе ўмяшальніцтва дзяржавы, там рызык таго, што выдаткі гэтых кампаній падвысяцца, сабекошт іхных паслугаў падвысіцца, а кампенсаваць яны яго будуць, канешне ж, за кошт таго, што цэны іхных паслугаў, тавараў, якія там прадаюцца, нейкіх там пасярэдніцкіх камісій, і гэта можа падрасці. Хваля незадаволенасці ідзе не толькі ад кліентаў. Не менш пытанняў да працы Wildberries назапасілася і ў прадпрымальнікаў, што ўтрымліваюць пункты выдачы тавараў. Сярод галоўных праблемаў, з якімі сутыкаюцца прадаўцы, непразрыстая сістэма ўнутраных штрафаў, складанасці з аспрэчваннем стратаў пры лагістыцы і аднабаковае змяненне правілаў працы з боку расійскага рэсурсу. Менавіта таму Марх уключыў у спіс пытанняў для праверкі не толькі правы спажыўцоў, але і выкананне антыманапольных патрабаванняў у адносінах да партнёраў. У траўні дзяржава ўжо афіцыйна прызнала Wildberries манапалістам у сваёй сферы. Марх правёў аналіз рынку інтэрнэт-гандлю і афіцыйна ўключыў кампанію ў дзяржаўны рэестр суб'ектаў, якія займаюць дамінуючае становішча. Разам з ім такі самы статус атрымалі Озон і нацыянальны паштовы аператар Белпошта. Андрэй Сульжыц, Белсат. Калі Александр Лукашенко наважыцца на паўнавартасны ўступ у вайну і паспрабуе атакаваць сваімі войскамі ўкраіну з поўначы, гэта стане канцом для ягонага рэжыму. Такое меркаванне выказаў былы прадстаўнік прэзідэнта США ў справах Украіны Кіт Келах падчас удзелу ў чарнаморскім форуме бяспекі ў Адэсе. Адстаўны генерал амерыканскай арміі заўважыў, што не верыць, каб Лукашенко пайшоў на такі безразважны крок, але не выключае, што Крэмль не пакіне таму ніякага выбару. Я думаю, што Лукашенко, калі б ён наважыўся штось такое зрабіць, паступіў бы абсалютна па-дурному. Ягоныя сілы былі б разгромленыя. Ён ужо мае ўнутраную незадаволенасць у краіне. Пра гэта шмат кажуць, і калі на яго будуць ціснуць, каб ён пайшоў на такі крок, думаю, гэта, відаць, стане канцом Лукашэнкі у тым выглядзе, у якім мы яго ведаем, бо ягоныя сілы не змогуць супрацьстаяць украінскім войскам, асабліва на паўночным кірунку. Я ведаю, што гэта быў адзін з першапачатковых маршрутаў наступу на Кіеў, але я не бачу такога сцэнару ў будучыні. 27 гадоў таму, 30 траўня 1999 года ў Менску адбылася найбуйнейшая паводле ліку ахвяраў трагедыя ў незалежнай Беларусі. Падчас цісканіны ў падземным пераходзе станцыі метро Няміга загінулі 53 асобы. У асноўным гэта былі маладыя людзі ад 14 да 20 гадоў, больш як 40 з іх дзяўчаты. У той дзень паблізу палацу спорту праходзіў піўны фэст з канцэртам, падчас якога пачалася моцная залева з градам і грымотамі. Натоўп рынуўся да падземнага пераходу паблізу, утварылася цісканіна. Агулам тады пацярпелі каля 400 чалавек.
Сёлета на гэты дзень улады запланавалі ў тым жа месцы канцэрт, але напярэдадні адмянілі яго. Спаслаліся на прагноз надвор'я. У Менску зноў чакаюць навальніцу. Адыёзнае ігумення Гаўрыіла арганізавала пры сваім манастыры ў горадні дзіцячы дом сямейнага тыпу. Ужо амаль год там жывуць 10 маленькіх дзяўчынак, якіх сама Гаўрыіла кліча сударушкамі. Як выхоўвае дзяцей адэптка ідэй рускага міру, якая падтрымлівае вайну супраць Украіны і прымае ўзнагароды ад Пуціна, ведае Марыя Сысой. Дзецям уключылі вайсковыя песні і вучаць маршаваць. На фоне відэа з расійскімі сцягамі і жаўнерамі. Гэта горадня. Рэпартаж агенцтва «Менск навіны» з першага ў Беларусі дзіцячага дому сямейнага тыпу пры жаночым манастыры, якім кіруе прыхільніца рэжыму Лукашэнкі і пуціністка ігумення Гаўрыіла. Сама яна кажа, што хоча, каб дзеці раслі на маральнасці, патрыятызме і духоўнасці. Духовность – это означает, человек не сделает другому зла, не причинит. Духовность – это означает, что он будет вести нормальную, целомудренную жизнь. Он будет настоящим семьянином. Духовность – это очень высокое понятие. И мне хотелось, чтобы будущее поколение наше были бы такими высокодуховно-нравственными. У доме жывуць 10 дзяўчынак. Гаўрыіла кліча іх то сударушкамі, то прынцэсамі. Займаюцца дзецьмі 4 выхавацелькі, па 2 на змене. А цяпер прыгледзімся, што дзяўчатак атачае. На паліцах Пушкін, Біблія, малітвасловы, іконы і георгіўская стужка. Цацкі і кнігі раскладзеныя як на выставе. На ўсіх вельмі падобныя сукенкі ў кветачку. Адметна, што як часта дзяцей водзяць у царкву, не расказалі. Ко мне дети очень хорошо относятся. Практически все, малыши называют мамой. Вот. А так, в целом, мне с ними проблем нет вообще. Паслушныя дзеці. Ігумення Гаўрыіла вядомая безумоўнаю падтрымкаю рэжыму Лукашэнкі. У 2020-м яна дэманстратыўна частавала тортамі гарадзенскіх міліцыянтаў і амапаўцаў. Пазней стала дэлегаткай усебеларускага народнага сходу. Заўважная і ейная прыхільнасць да рускага міру і рускай вайны. Гаўрыіла дапамагае расійскім вайскоўцам на так званае СВА. А летась атрымала ад Пуціна медаль за ўнёсак у папулярызацыю рускай мовы і культуры за мяжой. Господь благословил вас быть кормчим государственного корабля, которым вы мудро управляете вот уже четверть века. И этот корабль и всех находящихся в нем ведете к миру, к стабильности, к сохранению Богом благословенных семейных традиций. Пра адкрыццё дзіцячых дамоў пры манастырах улады загаварылі ў 2023-м. Тады прадстаўнікі БПЦ сустрэліся са старшынёй Савету Рэспублікі Натальяй Качанавай. Та спасылалася на станоўчы досвед акурат Расіі. А прарасійская ж актывістка Вольга Бондарова абрадавалася і напісала, што спадзяецца на закрыццё шэлтараў, прытулкаў і соц дзіцячых вёсак, створаных з дапамогай недзяржаўных арганізацыяў. І вось Гаўрыіла ўжо абяцае, што выгадуе патрыётаў, якія ведаюць, што такое добра, што такое дрэнна. Імаверна, згодна з каштоўнасцямі самой ігуменні. Бацькоў гэтых дзяўчатак пазбавілі правоў за п'янства і аб'юз. І цяпер у іх проста няма людзей, якія маглі пабараніць ад навязаных Гаўрыілай каштоўнасцяў. Марыя Сысой, Белсат. У Гомлі пасля некалькіх нападаў сабак на дзяцей улады абвясцілі жорсткі адлоў бадзяжных жывёлін. Аднак сапраўдны выбух у соцсетках выклікаў артыкул у дзяржаўнай газеце «Гомельская праўда» пра бяздомных сабакаў, неабходнасць жорсткіх захадаў для іх адлову. Да таго ж аўтар назваў абаронцаў жывёлін канапнымі крытыкамі. Беларусы абрынуліся такім тонам. Патушыць інфармацыйны пажар паспрабаваў кіраўнік гораду Руслан Пархамович. На брыфінгу ён заявіў, ніякай агнястрэльнай зброі не будзе. Служба адлову будзе працаваць выключна са спецыяльнымі сродкамі для дыстанцыйнага абезрухомлівання. Пры гэтым мэр адмовіўся пускаць валанцёраў для пастаяннага кантролю на прадпрыемства, бо яно закрытае. Затое заклікаў зоабаронцаў дапамагчы з рэгістрацыяй хатніх гадаванцаў. Паводле ягоных словаў, менавіта падаткі ад уладальнікаў жывёлін павінны пайсці на будоўлю пляцовак і годнае ўтрыманне бяздомных чатырохногіх.
Лето для беларусаў пачнецца з падаражэння. Ужо з пачатку чэрвеня вырастуць некаторыя камунальныя тарыфы. Даражэйшымі стануць ацяпленне, гарачая вада і электраэнергія для абагрэву жытла. У сярэднім рахункі падрастуць прыкладна на 3 рублі. І гэта далёка не ўсе змены першага летняга месяца. Падрабязнасці ў нашым аглядзе. Национальный банк снижает ставку рефинансования на полову адсоткавага пункту до 9,25%. По установе растлумачили такую постанову за павольваннем инфляции и стабильной ситуации в экономице. Для тех, кто планует брать кредит, это добрая новина. Пазыки могут стать крыху таннейшими. А вось укладчикам варто быть готовыми до того, что адсотки на депозитах упадут. Змены закрануць паслугі Белтэлекаму. Дзяржаўны аператар павышае тарыфы на тэлеграфную сувязь. Падаражэе адпраўка тэлеграмаў, апавяшчэнні пра іх, уручэнні і шэраг дадатковых паслуг. Для звычайных людзей перадача аднаго слова ўнутры Беларусі падаражэе з 7 до 8 копеек. Праўда, сёння гэты спосаб сувязі выкарыстоўваюць нячаста. Паводле самой Белпошты, за год у краіне адпраўляюць усяго каля 70 тэлеграмаў. Добрая навіна для сужэнцаў, якія маюць праблемы з зачаццем дзяцей. Абноўленая праграма бясплатнага экстракарпаральнага апладнення, анансаваная Лукашенком у сакавіку, запрацуе ў чэрвені. Бесплатно предоставляется 2 попытки ЭКО в настоящее время. ЭКО предоставляется супружеским парам, в которых оба супруга являются гражданами Республики Беларусь, и женщинам, не состоящим в браке, и являющимся гражданами Республики Беларусь в государственных организациях здравоохранения. Это по-прежнему приоритет. Пры гэтым узрост жанчыны, удзельніцы праграмы, па-ранейшаму не можа перавышаць 40 гадоў. Аднак калі ейная першая бясплатная спроба ЭК была паспяховую, жанчына зможа зрабіць другую, таксама бясплатна да 49 гадоў. Яшчэ одна важная дата – 1 чэрвеня, апошні дзень для выплаты падаходнага падатку тымі беларусамі, хто падаваў дэкларацыю аб доходах за мінулы год. Заплаціць можна праз АРІП, інтэрнэт-банкінг або асабісты кабінет платніка. За пратэрміноўку прадугледжаныя штрафы. І нарэшце грашовае абнаўленне. У першы дзень лета ў абарот паступіць новая банкнота наміналам 200 рублёў. Яна атрымае дадатковыя элементы абароны, на купюры з'явіцца подпіс кіраўніка Нацбанку Романа Галоўчынкі і шэраг тэхнічных змяненняў. Напрыклад, банкноту пакрылі лакам з 2 бакоў. Пры гэтым старыя 200-рублёвыя купюры застануцца законным сродкам аплаты і мяняць іх не спатрэбіцца. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. І напрыканцы выдання да навінаў спорту. Проста ў гэтай хвіліну ў Будапешце на стадыёне Пушкаш-Арэна ідзе галоўны матч еўрапейскага клубнага футболу, фінал Лігі чэмпіёнаў УЕФА. У барацьбе за трафей сышліся мінулагодні пераможца Пари Сен-Жермен з Францыі і англійскі Арсенал з Лондану. Лік у матчу ўжо адкрыты. Гол на 5-й хвіліне забіў нападнік Арсеналу Кай Хаверц. А пра падрыхтоўку камандаў да фіналу і тое, на каго ставяць букмекеры, у матэрыяле Александра Баразенкі. Абедзве каманды падышлі да фіналу ў рангу пераможцаў чэмпіянатаў сваіх краінаў. І калі для Пари Сен-Жермен гегемонія на ўнутранай арэне ўжо справа звыклая, 5 чэмпіёнстваў запар і 8 за апошнія 10 гадоў, то для Арсенала сёлетняя перамога ў прэм'ер-лізе стала першаю з 2004 году. Наступная прыступка для кананіраў – магчымасць взяць першы ў гісторыі каманды Кубак Лігі чэмпіёнаў. Гэта магчымасць скарыстацца момантам, бо мы ўжо другі раз у фінале ў нашай гісторыі. І цяпер у нас ёсць магчымасць напісаць новы раздзел у гісторыі гэтага футбольнага клуба. І для гэтага мы павінны гуляць з такім усвядомленнем, вялікай мужнасцю і нястомным жаданнем перамагчы. Калі ў нас ёсць гэтыя 3 аспекты, я ўпэўнены, што мы будзем блізкія да перамогі. Ключ лонданцаў да поспеху – надзвычай прагматычнае вядзенне гульні з кантролем мяча і мінімізацыяй рызыкаў. Падначаленыя Артэты маюць самую надзейную ў Еўропе абарону, а ў атацы спадзяюцца ў асноўным на стандартнае палажэнні. Гульня Пари Сен-Жермен пад кіраўніцтвам Луіса Энріке наадварот гімн атакуючаму яскраваму футболу, дзе ролі першых скрыпак граюць грузін Хвіча Кварацхелія і леташні ўладальнік залатога мяча Усман Дэмбеле. Удзел апошняга ў фінале, дарэчы, быў пад пытаннем з прычыны траўмы, аднак па выніку тэстаў шанец згуляць Дэмбеле атрымаў.
У сённяшнім матчы парыжане, дзейныя пераможцы лігі чэмпіёнаў, могуць зламаць непрыемную традыцыю. За ўсе 34 гады найноўшай гісторыі турніру перамагчы ў другім фінале запар і абараніць тытул удавалася толькі адной камандзе – мадрыдскаму Рэалу. Як толькі вы выйграеце лігу чэмпіёнаў, як толькі вы паспытаеце гэты тытул, як толькі вы атрымаеце асалоду ад гэтага моманту, вы так нецярпяліва хочаце зноў перажыць такія моманты. Я дагэтуль памятаю пачуцці і эмоцыі ў распранальні пасля таго фіналу. І мы, як спартоўцы, заўсёды хочам адчуваць гэтыя эмоцыі. Зноў і зноў. Мы павінны быць галодныя, мы павінны быць матываваныя. Фаварытамі фіналу букмекеры называюць парыжанаў. Коэфіцыент на іхную перамогу ў асноўны час складае прыкладна 2,4. Аднак хто насамрэч выйдзе пераможцам у бітве яскравай атакі супраць надзейнай абароны? Даведаемся бліжэйшым часам. Александр Баразенко, Белсат. На гэтым у нас усе навіны. Больш інфармацыі шукайце ў нашых сацыяльных сетках, а ўжо заўтра запрашаю ў выніковую студыю Белсат, дзе пагаворым пра галоўнае за тыдзень. Ды не толькі. Да сустрэчы.